Быць альбо не быць навучальным установам з музычным, мастацкім, харэаграфічным і тэатральным ухіламі. Усяго такіх у вобласці 26, дзе навучаецца да 7 тысяч дзяцей. На працягу года гэтае пытанне блукало ў прасторы, тым самым выклікала хваляванне у педагогаў, вучняў і, адпаведна, іх бацькоў. І так выніковае рашэнне прынята. Наколькі яно задаволіла галоўных удзельнікаў вучэбнага працэсу, высвятляла Ірына Нікіціна. Пытанне мэтазгоднасці існавання устаноў адукацыі, дзе побач са школьнымі прадметамі дзеці маюць магчымасць развіваць свае творчыя здольнасці, паўстала з уступленнем у сілу новага Кодекса Рэспублікі Беларусь аб адукацыі. Вялася размова пра тое, каб музыцы, маляванню і іншым захапленням дзеці навучаліся дадаткова па-за межамі школы. Тады што будзе з мастацкімі калектывамі, традыцыі якіх назапашваліся дзесяцігоддзямі, куды падацца педагогам і, галоўнае, дзеці? Ці не паўплываюць такія перамены увогуле на іх імкненне развівацца творча? Вастрыню пытання добра разумелі ва ўпраўленні адукацыі брэсцкага аблвыканкама. Пры падтрымцы кіраўніка вобласці звярнуліся ў Міністэрства адукацыі з просьбай дазволіць распараджацца лёсам такіх устаноў на месцах. Естественно, мы понимали, что за долгие годы в данных учреждениях уже много лет существуют традиции преподавания указанных направлений. Естественно, родители, когда отдавали своих детей в эти учреждения образования, они надеялись, что там будут реализовываться музыкальное, хореографическое, театральное, художественное направление. И мы заинтересованы в том, чтобы дети получали соответствующее образование и по учебным предметам и по дополнительным вот этим направлениям. У выніку лёс школ з ухілам быў вырашаны. На Брэшчыне рэалізацыя праграм творчай накіраванасці працягнецца. Больш таго, дадаткова ўведзены стаўкі кіраўнікоў узорных калектываў, а гэта, на думку супрацоўнікаў управлення адукацыі, надасць яшчэ большы імпульс да развіцця. У нас в Бресте этот вопрос был решен, на мой взгляд, очень разумно, потому что были приняты решения в поддержку таких учреждений образования, как наша гимназия. И на сегодняшний день мы продолжаем функционировать, в общем-то, в том режиме, как и работали. Дети будут заниматься музыкой в стенах гимназии, родителям не придется искать внешкольные учреждения. І ўсё ж новы Кодекс аб адукацыі унёс некаторыя карэктывы ў арганізацыю навучальнага працэсу. Цяпер паспяховасць на занятках па музыцы або маляванні будзе вымярацца не ў лічбавым эквіваленце, а ў паказальным. Участие в конкурсах, участие в гимназических и городских концертах, потому что туда, соответственно, идут лучшие. Ну и опять же, ежегодные концерты перед родителями. А кто может быть лучшим ценителем работы ребенка, чем его собственные родители? Сёння ў калідорах гімназіі нумар 4 горада Брэста чуваць толькі рэха. Але праз некалькі дзён яны напоўняцца дзіцячымі галасамі і музыкай. Згодна з рашэннем брэсцкага аблвыканкама, навучальным установам з мастацкім, музычным і харэаграфічным ухілам быць. Ірына Нікіціна, Юрый Плінда, Александр Крывецкі. Абласныя навіны, Брэст.